Добрый дзень, шановныя сябры, вітаем вас з Беларусі. Прывітанне, калегі, вельмі рады падзяліцца досведам выкарыстання актыўнай ацэнкі. І наша прэзентацыя так і называецца. Актыўная ацэнка – это ацэнка, якая дапамагае вучыцца. Мэтай нашай прэзентацыі з'яўляецца актуальнасць і гісторыя актыўнай ацэнкі. Мы пазнаёмім вас з элементамі актыўнай ацэнкі і меркаваннямі настаўнікаў, якія ўжо доўга карыстаюцца актыўнай ацэнкай. І самае галоўнае – гэта пазітыўны беларускі опыт распаўсюджвання актыўнай ацэнкі. Чаму менавіта актыўная ацэнка? Актыўная ацэнка – гэта не беларускае ноу-хау. Упершыню пра яе пачулі пасля таго, як брытанскія навукоўцы Пол Блэк і Дилан Вільям апублікавалі сваю работу ўнутры чорнай скрыні. Гэтыя даследчыкі паказалі вялікі ўплыў гэтай методыкі альбо тэхналогіі навучання на павышэнне акадэмічнай паспяваемасці вучняў. Вось вы бачыце 4 ці 5 складнікаў, якія яны вылучылі гэтай актыўнай ацэнкі, 5 элементаў. Гэта мэты, крытэрыі поспеху, зваротная сувязь, эфектыўная інтэракцыя, эфектыўнае взаемадзеянне і і ўзаемаацэнка. У Беларусі прыблізна такія самыя у нас ёсць складнікі, аднак наша ацэнка крышачку адрозніваецца ад брытанскай, крышачку адрозніваецца ад польскай, якую мы ўзялі за аснову. І я спадзяюся, што украінская таксама будзе крышачку адрознівацца, але тым не менш яна будзе. Высновы Поля Блэка і Дилана Вільяма пацвердзіў праз 10 год прафесор Джон Хэці. Ён зрабіў такія даследаванні фактараў, якія ўплываюць на навучанне. Усе фактары ён падзяліў на некалькі частак. Вось вы бачыце на дыяграме гэтыя часткі. Гэта фактары, якія залежаць ад настаўніка, ад вучня, ад праграм, школы, асяроддзя, дома і гэтак далей. І калі нам кажуць, што вось наша рэформа адукацыі, мы так чакаем, вы ўжо дачакаліся, мы чакаем, што яна вельмі хутка і шмат што зменіць у нашай школе, то вось тут з гэтай дыяграмы бачна, што найперш поспехі нашы будуць залежаць як ад вучня, так і ад настаўніка. Калі мы вам задалі такое пытанне, як вы думаеце, якія фактары ў найбольшай ці ў найменшай ступені аказваюць уплыў на якасць адукацыі, і сярод іх назвалі бы скарачэнне колькасці вучняў у класе, актыўная ацэнка, глыбокае веданне настаўнікам свайго прадмета ці выкарыстанне інфармацыйна-камунікацыйных тэхналогій накшталт дыстанцыйнага навучання ці выкарыстанне PowerPoint-прэзентацыі ці гаджэтаў на уроку, то, напэўна, многія з вас падумалі, што, конечно, скарачэнне колькасці вучняў можа аказваць уплыў, ці выкарыстанне ІКТ-тэхналогій, тое, што з'яўляецца сённяшнім брэндам і такім важным складнікам адукацыі. Але даследаванні, якія правёў Джон Хэці, адкрылі для нас вельмі цікавыя фактары, такія эфект сайз, якія зусім перавярнулі наше разуменне вось гэтых фактараў уплыву. Напрыклад, скарачэнне колькасці вучняў у класе мае эфект не вельмі вялікі, усяго толькі 0,21. А вось актыўная ацэнка, яна аказвае вельмі вялікі ўплыў. І калі вы бачыце і можаце параўнаць гэтыя фактары ўплыву, то яна аказвае найбольш істотны ўплыў на якасць адукацыі. Вось тут наступная карцінка дэманструе вось той барометр, так бы назваў яго, гэтых фактараў уплыву. І тут ёсць чырвоненькім колерам вось на барометры, гэта тое, што амаль не мае уплыву, альбо мае адмоўны уплыў,
А сіні колер гэта тое, што мае значны ўплыў. І тое, што звыше 0,4 гэта мае добры ўплыў, звыше 0,6 гэта мае вельмі моцны ўплыў. Вось тут даследаванне вылучана ў гэтым даследаванні актыўная ацэнка справа і злева. І як мы бачым, што па даследаванні ўжо абноўленым 2016 года актыўная ацэнка сярод 188 фактараў займае там 16 месца, і гэта абсалютны лідар у групе методыка, а вышэй яе толькі знаходзяцца тыя фактары, на якія настаўнік слаба можа ўплываць. Ну, напрыклад, якасць сістэмы падрыхтоўкі настаўнікаў, альбо там фактары, звязаныя з асобай вучня. Ну і непасрэдна цяпер мы перайдзем да вызначэння, што ж гэта такое актыўная ацэнка. І такая ўплывовая арганізацыя, як арганізацыя эканамічнага супрацоўніцтва і развіцця, якая з'яўляецца лідарам у правядзенні міжнародных даследаванняў якасці адукацыі PISA, вызначила активную оценку как регулярную интерактивную оценку прогресса ученика, его понимания учебного материала для дальнейшей коррекции определения эффективных методов его обучения. І калі вы заўважылі, то менавіта вось гэтая актыўная ацэнка, яна з'яўляецца актыўнай, таму што яна ўплывае на паспяховасць вучняў. Ну і чым жа адрозніваецца актыўная ацэнка ад нашай звычайнай адзнакі альбо ацэнкі ў балах? Па-першае, яна не разглядае ацэнку як кантроль і як некі выніковы факт, а разглядае ацэньванне як працэс, дазваляе апірацца на моцныя бакі вучняў, падказвае, якія праблемы ёсць у засваенні ведаў і ўменняў у асобнага вучня, і самае важнае, што яна паказвае накірунак, у якім павінен вучань рухацца для таго, каб дасягнуць высокай якасці адукацыі. І вось тут ёсць карцінкі, якія ілюструюць так на такім бытавым прыкладзе. Калі суп каштуе кухар, то гэта актыўная ацэнка. Ён яшчэ можа падправіць яго смак. Але ўжо калі суп каштуе наведнік рэстарана, кліент, то тут гэта ўжо падсумоўчая ацэнка. Тут ужо нічога больш не зробіш. Ну і сваім досведам падзяліліся нашы настаўнікі. Я думаю, у вас таксама тое самае здарыцца, таму што мы на свой пілотны курс у актыўнай ацэнкі набралі такіх вельмі хорошых педагогаў з досведам такіх, которые добрыя прафесіяналы. І шчыра кажучы, яны казалі, што мы не верым, што будзе якісьці такі ўжо эфект, пра які кажуць. Але вось у гэта Тацяна Барткевіч, яе 25 гадоў досведу, і яна сказала, што гэта сапраўды тая тэхналогія, якая працуе. Давайте разгледзім паслядоўна элементы, асноўныя элементы актыўнай ацэнкі. І вось яны тут, калі вы звернеце ўвагу, усе яны бачныя ў гэтых малюнках прыгожых, якія намалявала наш эксперт Данута Стэрна. Да, дарэчы, Данута Стэрна упершыню прывезла да нас у Беларусь актыўную ацэнку ў 2009 годзе, і з того часу вось мы яе укараняем і ўжо можам мець нейкія высновы уласныя ад яе укаранення. І вось мы зараз пачнем з першага элемента актыўнай ацэнкі, гэта вызначэнне мэтаў. І тут пойдзе гаворка пра мэты настаўніка, менавіта навучальныя мэты. І я думаю, што вы пагадзіцеся, што ад таго, як мы правільна заплануем мэту ўрока, залежыць вынік самога ўрока. Зразумела. І мэта бывае, мэта настаўніка, гэта звыклая наша мэта, якую нашы педагогі, я думаю, усе педагогі, якія выйшлі з той пясочніцы, з якой мы з вамі, яны ставяць гэта мэта настаўніка. Але ці з'яўляецца гэтая ж мэта мэтай вучня?
І тут варта адштурхнуцца ад вызначэння таго, што такое мэта. Вы можаце з гэтым пазнаёміцца, напэўна, вы гэта і ведаеце. Гэта нейкае ўяўленне, якое чалавек імкнецца здзейсніць. Ну, гэта да, гэта вобраз таго, што мы павінны мець на выхадзе. У данным выпадку, што мы будзем мець напрыканцы нашага урока. І калі мы параўнаем дзве навучальныя мэты аднаго і таго урока, то ў першым выпадку создаць условия для, гэта мэта можна лічыць яе фармальнай, ад ці ёсць яна ці не, абсалютна нічога не залежыць на уроку, настаўнік як працаваў, так і будзе працаваць. Бо канчатковы вынік, які запланавала гэта настаўніца, стварыць нейкія умовы, якія нельга праверыць, няма такога інструментарыя, каб праверыць, і вось гэтыя створаныя умовы на пачатку урока, напрыканцы урока. І супрацьлеглая мэта гэтага ж урока, яна вельмі канкрэтна, аперацыянальная, і гэту менавіта мэту можна праверыць напрыканцы. Як кажуць, што гэта мэта дыягнастычная, яе можна паглядзець, ці яна дасягнута, ёсць канкрэтныя крытэрыі яе дасягнення. Ну, акрамя таго, усім вядомая падыход смарт ці умныя цэлі, і таксама можна праверыць у адпаведнасці з гэтымі крытэрыямі, ці правільна мы сфармулявалі адукацыйную мэту урока. Ну і самае галоўнае, каб вучань лічыў гэтую мэту сваёй. Што для гэтага можна зрабіць? Ну, самы просты спосаб, калі настаўнік спачатку растлумачыць мэту урока, а потым просіць дзяцей, каб яны 30 секунд у парах пагаварылі пра гэтую мэту і сфармулявалі яе на сваёй мове. І калі дзеці ўключаюцца ў такую дзейнасць, гэта такая прыступачка, што яны не толькі зразумеюць гэтую мэту, а яшчэ яе прысвоюць. І такім чынам мэта настаўніка стане яшчэ і мэтай вучня. А калі ў вучня ёсць мэта, значыць, у яго з'яўляецца ўжо і матывацыя яе дасягнення. Ну, я хочу дапомніць, што вельмі важна, каб кожны вучань разумеў на уроку, чаму ён выконвае тое ці іншае заданне, што напрыканцы урока ён павінен прадэманстраваць, навошта ён гэта робіць. Таму вось менавіта мэту вучня лепш за ўсё запісаць на дошцы, запісаць на стикеры, запісаць на проста ўшытак, для таго, каб ён неаднакратна звяртаўся да гэтай мэты і мог сябе ацаніць свае намаганні па дасягненні гэтай мэты. І яшчэ адна парада ад нашых настаўнікаў з вялікім досведам, якія сталі выкарыстоўваць актыўную ацэнку. Вось наша Галіна Сухова, якая выкладае беларускую мову і літаратуру, яна кажа, што я ніколі не думала, што калі я замест тэмы урока на дошцы пішу мэту, то урок праходзіць найбольш эфектыўна. Вось, ну, паспрабуйце, раптам у вас таксама атрымаецца. Можна паглядзець некалькі прыкладаў з розных урокаў. Ну, напрыклад, урок матэматыкі, тема «Простые составные числа». Цель урока следующая: знать, какие числа называются простыми, какие составными, и уметь отличать, какое число является простым, какое составным, и приводить примеры простых и составных чисел. Вельмі дакладная мэта, зразумелая вучням, і калі гэта мэта будзе запісана, то вельмі проста сябе ацаніць на працягу ўсяго урока. Другі элемент актыўнай ацэнкі, які ў нас называецца «на што бузу». Гэта такая абрэвіатура, якую нашы дзеці вельмі любяць, можа таму, што моладзь наогул любіць абрэвіатуры. І яна, я думаю, што вельмі зразумела і украінцам, таму што расшыфроўваецца «на што я буду звяртаць увагу». І вось гэты акронім, ён быў створаны, гэта беларуска-моўны акронім, але ў адказ паралельна з такім акронімам англамоўным. Ён тут прапісаны як WILF, what I'm looking for, на што буду абращаць внимание. І менавіта мэта вось гэтага акроніма паказаць канкрэтныя доказы таго, што
мэта дасягнутая. Доказы ў выглядзе ведаў, у выглядзе нейкіх уменняў, якія дэманструюць вучні і разумеюць самі, і разуменне настаўніка ствараецца, што мэта урока дасягнутая. І таксама вельмі важна, каб вучні таксама прынялі удзел альбо у выпрацоўцы гэтых крытэрыяў на штобузу, альбо у фармуляванні іх. Тады яны больш матывавана вучацца, а актыўная ацэнка, чаму яна такая папулярная, таму што яна даказала сваю эфектыўнасць у павышэнні матывацыі да навучання. Як вы бачыце, такія важнымі аспектамі наштубузу з'яўляецца фармуляванне крытэрыяў да любой работы, якая мае мэту быць праверанай, ацэненая. Што гэта можа быць? Наштубузу могуць быць сфармуляваны да ўсяго урока, да нейкіх пэўных заданняў, да домашняй работы, да рэферата, да лабараторнай працы. Любая работа, якая правяраецца, якая ацэньваецца, яна абавязкова павінна утрымліваць крытэрыі гэтых, скажем так, дасягнення мэты гэтай работы. І вельмі важна, што настаўнік заключае дамову з вучнем у выглядзе гэтай наштубузы альбо крытэрыю ацэнкі. Калі, напрыклад, па матэматыцы настаўнік не ўнёс такі пункт, як граматычныя памылкі, то ён ужо і не будзе ўлічваць гэтыя граматычныя памылкі, ён іх зразумее выправіць, але ў канчатковай ацэнцы ён іх не будзе ўлічваць. І гэта такая дамова вельмі спрыяе павышэнню, паляпшэнню атмасферы даверу. Мэта настаўніка ўжо не падлавіць на нейкім няведанні, а наадварот, показать, раскрыть карты, что я у тебя буду проверять, что тебе важно вывучить. И тут можно выкористать, расставить акценты, расставить иерархию, приоритетов у любым предмете, у любых ведах. А вось ці помніце вы, калі давалілася заданне падрыхтавацца да самастойнай работы, і нам гаварылі, вам трэба падрыхтаваць, паўтарыць параграфы з такога-то па такі. А што гэта значыць, паўтарыць параграфы? Ці зноў перачытаць увесь гэты матэрыял? Хтосьці чытаў, а хтосьці нават і не браўся за гэту справу. А вось калі настаўнік канкрэтна фармулюе наштубузу разам з вучнямі, вызначаюць тыя аспекты, на якія ён будзе звяртаць увагу падчас вось гэтай самастойнай работы, наколькі лягчэй падрыхтавацца, наколькі лягчэй звярнуць увагу менавіта вось на гэты аспект, на гэтыя даты ці на гэтыя формулы, бо гэта будзе правяраць у яго настаўнік. Як Тамара сказала, што гэта дамова паміж вучнем і настаўнікам, наконт таго, якія веды і ўменні вучань павінен паказаць на гэтай працы. Настаўнік раскрывае сваю таямніцу. Зусім становіцца на бок вучня. У вас ёсць вось тут прыклады фармулявання наштубузу. Паглядзіце урок математики 6 класс, пропорции ее свойства. Есть цель урока, я узнаю, что такое пропорции ее свойства, смогу решать задания по теме. А вот пункты наштубузу яны такие. Смогу из предложенных равенств выбрать пропорции, смогу составить из предложенных чисел две пропорции и смогу найти неизвестные члены пропорции в 4 равенствах, смогу решить уравнение, применяя свойства пропорций. І вось любой вучань, маючы такія вось наштубузу альбо крытэрыі ацэнкі, ён сам можа ацаніць, на якім этапе ён знаходзіцца, што ён ведае, што ён яшчэ не вельмі добра ведае. І гэта, зразумела, дапаможа яму вучыцца. Больш за тое, што калі такія крытэрыі ацэнкі атрымліваюць да домашняй работы, напрыклад, бацькі,
то яны становяцца сапраўднымі удзельнікамі адукацыйнага працэса, яны ўжо могуць дапамагчы дзіцяці, яны могуць яму падказаць, яны могуць праверыць дамашнія работы. І не ўзнікае вось такіх вот канфліктаў, што за што вы майму дзіцяці паставілі там дрэнную адзнаку. Третий элемент актыўнай ацэнкі, важны ядро актыўнай ацэнкі, это яе падмурак, гэта зваротная сувязь. І зараз мы паговорым больш падрабязна пра гэты элемент. Бо зваротная сувязь гэта той элемент, без якога не бывае актыўнай ацэнкі. І больш за тое, што фарматуючае ацэньванне, formative assessment, яна часта і перакладаецца як зваротная сувязь, но бачыце, ўсе астатнія элементы гэта дапаўняюць зваротную сувязь. І таму мы на іх разглядаем як частку таксама актыўнай ацэнкі. Вось пытанні, на якія... Вось гэтыя тры пытанні, вы іх звярніце на іх увагу, яны паасобку не працуюць толькі разам, і яны ляжаць менавіта ў аснове актыўнай ацэнкі. Калі настаўнік кажа альбо піша заувагу такую: «Ян, к сожалению, ты не справился с решением задачи, все плохо, все нужно переделать». Я думаю, што многія скажуць, што гэта ж зваротная сувязь, таму што мы даем інфармацыю нейкую наконт выкананай працы, да? Але ж ўсё ж такі, калегі, мы будзем лічыць, што гэта не з'яўляецца эфектыўнай зваротнай сувяззю. Эфектыўная зваротная сувязь павінна даваць інфармацыю пра навучальныя аспекты, а не пра сацыяльныя, пра асобу вучня. Таму давайте разбярэмся, што такое зваротная сувязь і як яе зрабіць, каб яна давала той эфект, які мы хочам атрымаць. Ну, калі вы параўнаеце дзве працы, это матэматыка, то калі бачыце вось гэты прыклад, дзе стаіць двойка, мы можам сказаць, што якую інфармацыю атрымаў вучань. Акрамя таго, што ў яго ўсё неправільна, ён не справіўся і атрымаў двойку. Ніякай інфармацыі. Ці будзе ў яго матывацыя выправіцца? Напэўна, не. Напэўна, не. Так, ён ужо атрымаў, ён ужо нічога паправіць не можа. А вось другая праца, яна паказвае, што настаўнік выдзеліў вось зялёным колерам тое, што вучань засвоіў добра, выдатна. Але ў яго ёсць, безумоўна, праблемы ў засваенні матэрыяла, на якія указаў гэты настаўнік. Пры такім падыходзе зваротная сувязь з'яўляецца найбольш эфектыўнай. Калі мы указваем моцныя бакі вучня, указваем тыя недахопы і паказваем накірунак, у якім развівацца далей. І як яшчэ важна зазначыць, што зваротная сувязь, яна грунтуецца на тых крытэрыях ацэнкі, якія мы вызначылі. Калі там не зазначана якісьці аспект, то гэта і не павінна адлюстроўвацца ў зваротнай сувязі. Джон Хэці пра зваротную сувязь, якая мае таксама вельмі вялікі ўплыў на якасць адукацыі, ён пісаў так, што яна павінна даваць інфармацыю непасрэдна звязаную з вынікам ці самім працэсам навучання. Бо ёсць катэгорыя вучняў, якія заўсёды будуць паказваць не вельмі высокія вынікі, але настаўнік можа ацаніць іх намаганні па дасягненні пэўнага выніку. Акрамя таго, указаць на тыя прабелы, якія ёсць у засваенні ведаў і навыкаў вучняў, і указаць, у якім накірунку трэба развівацца вучню, каб гэтыя прабелы запоўніць і выйсці на больш высокі ўзровень. І самае галоўнае, што толькі ў гэтым выпадку зваротная сувязь прымае новыя формы навучання, не проста інфарміравання, а новая форма навучання. І яшчэ важная заўвага, што зваротная сувязь двухбаковая ў актыўнай ацэнцы. Гэта і сувязь, інфармацыю, якую атрымлівае вучань ад настаўніка, і як яму палепшыць навучанне, і інфармацыю, якую настаўнік атрымлівае ад вучня пра эфектыўнасць сваіх метадаў, формаў, інструкцый і гэтак далей.
І эфектыўная зваротная сувязь звычайна складваецца з 4 абавязковых элементаў, і паслядоўнасць гэтых элементаў таксама вельмі важна. Заўсёды мы пачынаем з вылучэння станоўчых элементаў у рабоце вучня, і наша практыка падказвае, што настаўнікам гэта было зрабіць на пачатку вельмі цяжка. Так, бо пахваліць. Настаўнік заўсёды засяроджаны на памылках. Ён шукае памылкі і кажа, ты що тут, да. А калі дзіця спачатку яго не заўважыць яго прагрэс, хай вельмі маленькі, то ён і не будзе слухаць вот гэтыя падказкі настаўніка. Можа і будзе, але гэта будзе не так матывавана, не ствараецца. Таму пахваліць гэта першае, это тое, што вельмі цяжка давалася нашым настаўнікам. Пахваліце, знайдзіце хоць штосьці, як ты напісаў літару А, ну просто класна, не важна, што там 28 памылак. Ну і другі элемент, які ідзе за станоўчым, конечно, мы звяртаем увагу на тыя праблемы, якія ёсць у гэтага вучня. Трэці элемент гэта падказкі, як палепшыць працу. І гэта вот вельмі важна, бо звычайна мы толькі указваем на памылкі, але не даём рэкамендацыі, як палепшыць. І чацвёрты элемент гэта накірунак. У якім жа накірунку трэба развівацца далей? І толькі вось гэтыя 4 элементы разам і ствараюць вось тую эфектыўную зваротную сувязь, якая вось выкарыстоўваецца ў актыўнай ацэнцы. І тут хацелася б звярнуцца да выдатнага нашага беларускага, я так магу сказаць, і усемірна вядомага нашага псіхолага Льва Семёновича Выгодскага, які гаварыў пра зону бліжэйшага развіцця. Дык вось менавіта ў зваротнай сувязі мы даем інфармацыю, якая арыентавана на зону бліжэйшага развіцця кожнага асобнага вучня. Паглядзіце, які прыклад зваротнай сувязі дала настаўнік інфарматыкі. Вось яна пачала са станоўчых. Катя, я очень рада, что ты серьезно отнеслась к практической работе по информатике. Эта работа проверяла твои навыки и умение решать линейные задачи на языке программирования Pascal. Ты правильно выполнила все 8 тестовых заданий. Меня порадовало, что ты знаешь команды. Ты молодец. Однако ты допустила ошибку в записи программы в тетради. Внимательно проверь программу и исправь ошибку. Здесь дальше идет рекомендация, и, Катя, ты движешься в правильном направлении, но я рекомендую тебе еще раз повторить структуру программы. Як вы бачыце, вось такі каментар, ён даволі вялікі. І настаўнікі адразу палохаюцца, што ў іх будзе вялікі аб'ём работы. Зразумела, там 3 ці 7 паставіць лягчэй, чым напісаць вось такі каментар. Аднак вы бачыце, што пасля кожнага пункту ёсць такія значкі плюсікі, мінусікамі, трохвугольнічак, стрэлачкі. Паступова, калі дзеці прывыкаюць да атрымання зваротнай сувязі, ўсё больш каментары замяняюцца якімісьці знакамі. Больш за тое, калі дзеці ўжо прызвычаіліся, то частку ацэньвання настаўнік дэлегуе самім вучням. Калі ў іх ёсць крытэрыі ацэнкі, то кожны вучань альбо бацькі могуць даць зваротную сувязь. Паступова праца настаўнікаў на пачатку зразумела, патрабуюцца намаганні, а потым яна рэзка змяншаецца. І такі вельмі просты спосаб гэта светлафор, які сігналізуе чырвонае «я нічога не зразумеў», жоўтае «я крышку там зразумеў, але ёсць пытанні», і зялёнае святло, яно сігналізуе, што ўсё зразумела, можна ісці далей. І вось калі настаўнік вядзе урок, ён проста ў нейкі момант павінен сказаць стоп, остановіцца і спытаць у дзяцей: скажыце, калі ласка, ці ўсё вам зразумела, прасігналізуйце. Тыя, хто падняў чырвонае святло, конечно, настаўнік вакол сябе збірае такую групу, яшчэ раз тлумачыць, дае там дадатковыя прыклады гэтай тэмы. А тыя, у каго жоўтыя, яны аб'ядноўваюцца ў групу з зялёнымі,
І тыя, хто зразумеў вельмі добра гэты матэрыял, яны могуць патлумачыць і, скажем, дабіцца таго, што ўсе у большай ці ў меншай ступені зразумелі тэму і можна ісці далей. Вот такія вот светлафоры даюць вельмі магчымасць вельмі хуткай зваротнай сувязі настаўнікаў. Ну и наступный элемент – это узаемаацэнка и самаацэнка. Ну, мы уже крышечку распавялі про тое, что калі вучні маюць крытэрыі ацэнкі, то яны могуць сябе самі ацэніць. І тут такая вельмі добрый вынік, что калі вучань сябе ацэньвае сам, то узнікае такая праблема, як спісванне, бо сам же сябе не падманеш. Вось. Ну і я бы тут зрабіла яшчэ акцэнт, што многія лічаць, што калі дзеці выканалі некую працу, адмяняліся сшыткамі, то гэта ёсць узаемаацэнка. Насамрэч гэта узаемаправерка. А вось узаемаацэнка здзяйсняецца толькі тады, калі ёсць мэта і ёсць наштубузу. І адносна гэтых наштубузу, крытэрыяў, дзеці ацэньваюць адзін аднаго. Наступны важны элемент – гэта пытанні. Пытанні, якія, як вядома ўсім, могуць як развіваць мышленне вучня асобнага, так і стрымліваць яго развіццё. І самае галоўнае, што мы павінны для сябе, калі плануем урок, задаць такое пытанне. Навошта я задаю вопросы, пытанні? Што яны мне дадуць? Што я хочу даведацца у вучняў? Ну, 4 такіх тэхнікі задавання пытанняў, якія дазволяць настаўніку традыцыйнаму пазбавіцца сваіх памылак у іх задаванні. Ну, я б пачала нават з таго, што настаўнік наш звычайна задае пытанне і не дае час на тое, каб яго абдумваць. Як адбываецца, што якісьці выдатнік, альбо выскачка, альбо яшчэ хтосьці падымае руку, усе тут же перастаюць думаць пра гэта пытанне, ён адказвае так, не так, ну і пайшлі далей. Таму мы прапануем выкарыстоўваць тэхніку, якая называецца непадыманне рук. Ну, вы бачыце, у нас ёсць методнікі, Да, методнікі, так. У якіх ёсць нават такі знак, перакрэсленая рука. І настаўнік можа прыйсці ў клас і паставіць вось гэты знак. Сёння і дзеці ўсе ведаюць, што сёння ніхто не падымае рукі. Як гэта здзяйсняецца? Кожны настаўнік піша прозвішча вучняў на такіх палосках паперы, і калі ён задае пытанне, дае, безумоўна, час на тое, каб дзеці абдумалі, абсудзілі ў парах. Так. Звычайна задаецца пытанне і кажаце, а цяпер 5 или 10 секунд, каб вы абмеркавалі гэта ў парах. І тады ўключаюцца ў працу ўвесь клас. Бо ніхто ж не ведае, каго вызавуць, бо выбар, ён здзяйсняецца выпадкова, калі настаўнік выцягвае любую абсалютна палоску паперы з нечым там прозвішчам, і той павінен даць адказ на гэта. Дзеці ў нас кажуць па-чэснаму. І яшчэ адна тэхніка – гэта вучыцца на ўласных памылках, на ашыбках. Гэта працэс навучання, і натуральна, калі мы ўсе і дарослыя, і дзеці, мы памыляемся, і просто настаўнік стварае такую атмасферу, што памыляцца можна, і з кожнага памылковага адказа можна стварыць вучэбную сітуацыю і лішні раз паўтарыць, прааналізаваць, чаму гэта памылка была ў адказе ў вучня. Нашаму настаўніку вельмі цяжка там сказаць: «Дзякуй за твой адказ, ты вот зараз дапаможаш мне пазбегнуць там альбо патлумачыць гэта лепш». І толькі калі дзеці перастануць баяцца памылак сваіх, яны пачнуць вучыцца. Ну і тут прадстаўлена сама сістэма задавання пытанняў. Я вам задам вопрос, што важнее, самаацэнка ученика или ацэнка учителя, і почему? Калі вас спросіць вось раптоўна, задаць вам гэтае пытанне і сказаць: «Ну, Тамара, адкажы, калі ласка».
Лена? Што будзе адчуваць Тамара ці Лена, калі ёй у лоб зададуць такое складанае пытанне, гэта пытанне непростае, яно адкрытае пытанне, не закрытае. Можна, конечно, сказаць тое, што прыйшло ў галаву, але гэты адказ будзе вельмі павярхоўны, неглыбокі. Таму мы прапановываем, пожалуйста, обсудите ваши ответы в парах, у вас на это 5 минут. Пусть сначала правило обовязково, пусть сначала говорит один, потом второй. Используйте правила неподнимания руки. І пасля гэтага, каб мы не праз інтэрнэт да вас звярталіся, а наўпрост, пасля гэтага мы папрасілі якую-небудзь пару расказаць, да якіх высноваў яны прыйшлі. Чалавек, калі яго выклікаюць, ён ужо кажа, калі ён не баіцца памыліцца, бо гэта не яго меркаванне, ён яго ўжо падзяляе хаця бы з суседам па партіі. Важная составляющая актыўнай ацэнкі гэта такія пытанні, яны называюцца ключавыя пытанні, адказы на якія і настаўнік разам з вучнямі шукаюць на працягу ўсяго урока. Гэтыя пытанні, якія матывуюць да пошуку, якія матывуюць да вучэбнай дзейнасці. Яны паказваюць больш шырокі кантэкст той тэмы, якую вы праходзіце на урок. І можна яшчэ дадаць, што гэта не абавязкова мае выгляд пытання. Гэтыя ключавыя, ключавыя. Яно можа быць як праблема, яно можа быць у выглядзе нейкіх незвычайных паводзін самога настаўніка, выказвання гіпотэзы, і тут уключаецца даследчая дзейнасць, нейкіх здагадак, задач, тэзісаў. Можа проста быць фота вывешана, ці нейкі відэаролік, які настаўнік паказаў на пачатку урока. Ці дэманстрацыя нейкага доследа, якога вучні адразу не могуць патлумачыць, чаму так гэта зрабілася. А ім трэба, гэта і будзе матываваць іх паглядзець, што напісана ў падручніку па гэтаму. Паглядзіце, які цудоўны прыклад. Тут якраз такі не пытанне, а такая сітуацыя, якая прапануецца вучняў на пачатку вывучэння тэмы расавая дыскрымінацыя ў США ў пачатку 20-го стагоддзя. Вы журналісты, готовите статью по расовой дискриминации в США. Какое фото вы выберете? Калі вы уважліва паглядзіце, фоты ўсе маюць дачыненне да гэтай праблемы, да гэтай тэмы. Для того, каб знайсці патрэбнае фота, дзецям трэба вельмі заглыбіцца ў матэрыял падручніка, у дадатковыя матэрыялы, вывучыць некія артыкулы па гэтай тэме, і толькі потым яны зразумеюць, што самае такое моцнае фота гэта фота Розы Паркс, якая ў 60-е гады села ў аўтобус, у якім едуць белыя. І гэта паказвае, што вучню, каб адказаць, каб абгрунтаваць свой выбар, магчыма, хтосьці іншы знойдзе фота Марціна Лютэра Кінга, калі ён прачытае пра яго таксама нейкі вельмі той факт, які яго закране. Вось прыклад таксама з другіх урокаў, урокі фізікі і урок гісторыі, і тут урок матэматыкі па вывучэнні тэарэмы Фалеса і трэцяга закона Ньютона. Я думаю, гэта толькі некалькі прыкладаў, але на сайце актыўная ацэнка, на сайце настаўнік інфа ёсць банк такіх ключавых пытанняў, бо гэта заўсёды штучна, гэта не так лёгка і проста. Таму настаўнікі нашы беларускія, яны актыўна дзеляцца і збіраюць вось гэтыя ізюмінкі, гэтыя разынкі ў выглядзе ключавых пытанняў для таго, каб іншыя маглі карыстацца. Безумоўна, мы арыентуемся ў фармуляванні пытанняў на піраміду Бенджаміна Блума, але я думаю, што вы таксама гэта робіце. І яшчэ адзін элемент – это праца з бацькамі. Зноў жа, тут мы можам вярнуцца да нашага любімага наштобузу, што з бацькамі заўсёды лёгка працаваць, калі ёсць крытэрыі ясныя, не бывае канфліктаў, калі бацькі бачаць, па якіх крытэрыях выстаўляюцца адзнакі, чаму іх стала менш, таму што актыўная ацэнка ўсё ж такі накапляльнасць адзнак,
ну, не такую патрабуе, то там ёсць, там безумоўна ёсць адзнакі ў балах. За выніковыя працы. Але ўсё астатняе настаўнік ацэньвае з дапамогай актыўнай ацэнкі зваротнай сувязі менавіта для таго, яны разам з вучнем працуюць на адным баку, каб палепшыць вось гэтую выніковую работу. І калі бацькі гэта пачынаюць разумець, яны пранікаюцца філасофіяй гэтай актыўнай ацэнкі, то, зразумела, становяцца лепшыя адносіны паміж настаўнікамі і бацькамі, паміж бацькамі і вучнямі, ну, трохбаковыя такія добрыя адносіны. Ну і яшчэ мы раім бацькам задаваць, змяніць тыя пытанні, якія надзвычайна задаюць вучням, калі яны прыходзяць са школы, што ты сегодня получил. Да, на то пытанне, а чаму ты сёння навучыўся, што ты даведаўся? І калі бацькі задаюць менавіта гэта пытанне, гэта ўжо іншая філасофія, я бы сказала, таму што гэта кожны вучань павінен успомніць, што яны сёння на уроку прахадзілі, што ў яго атрымалася, якія ў яго ёсць праблемы. І на першае месца выходзяць не адзнакі, а на першае месца выходзяць веды і ўменні. Ну, а потым, безумоўна, можна і спытаць пра адзнакі. Ну, так. Ну, таму і гэта называецца актыўная ацэнка, гэта новая філасофія адукацыі. І зразумела, што яна вельмі для нас актуальная, для Беларусі, для Украіны, бо мы яшчэ маем такую спадчыну. Яна, і менавіта актыўная ацэнка нам дазваляе фармаваць тыя ключавыя кампетэнцыі, а таксама тыя навыкі 21-га стагоддзя, пра якіх у вас напісана ўжо ў вашай канцэпцыі развіцця адукацыі, а ў нас будзе напісана калі-небудзь. Вось, найперш камунікатыўную, праз тое, што дзеці ўзаемадзейнічаюць, працуюць у групах, сацыяльную, яна спрыяе сацыялізацыі, яны умеюць ствараць атмасферу супрацоўніцтва. Актыўная ацэнка, яна пазбягае канкурэнцыі. Наша савецкая школа была вельмі канкурэнтная. Зараз у 21 стагоддзі трэба уменне рашаць разам, супрацоўнічаць, вырашаць складаныя задачы. Менавіта гэтаму спрыяе, гэтаму навыку актыўная ацэнка. І, зразумела, грамадзянская кампетэнцыя. Праз сумесны ўдзел у вызначэнні мэтаў, крытэрыяў дасягнення гэтых мэтаў, праз раздзяленне адказнасці. Калі вучань бярэ на сябе адказнасць за сваё навучанне, то ён становіцца адказным грамадзянінам. Ён потым зможа гэтыя свае навыкі перанесці ў соцыум. Ён будзе адказны не толькі за свае поспехі і памылкі, адказны за сваю сям'ю, за сваю супольнасць, за сваю краіну. Ну і гэта, мне здаецца, што гэта самае важнае, што ёсць у актыўнай ацэнцы. Ну і яшчэ некалькі слоў важных, а як жа нам эфектыўна вось гэта распаўсюджваць актыўную ацэнку, саму ідэю актыўнай ацэнкі. І мы прыйшлі да высновы, што найбольш эфектыўна можна гэта зрабіць з дапамогай дыстанцыйнага навучання, якое цягнецца на працягу 6 месяцаў. І сам курс дыстанцыйнага навучання, ён падзелены на 7 модуляў. Кожны модуль адпавядае элементу актыўнай ацэнкі. Настаўнік мае магчымасць вывучыць нейкія тэарэтычныя звесткі, якія вельмі невялікія, касаюцца менавіта гэтага, напрыклад, мэты, на што бузу, пытанне, зваротная сувязь і гэтак далей. І акрамя таго мае заданне на сваёй практыцы вось менавіта выкарыстаць гэты элемент, падзяліцца з другімі настаўнікамі, правесці такія мікранавучанне разам, адрэфлексіраваць і напісаць невялікую справаздачу, на якую ментар, гэта таксама настаўнік, звычайна практык ці вопытны метадыст, у працэсе дыялогу ён дае каментар. Акрамя таго, працуе форум, там, дзе могуць настаўнікі дзяліцца сваімі праблемамі і дзяліцца сваімі ізюмінкамі, тым, што яны напрацавалі, поспехамі сваімі.
Так. І гэта самае каштоўнае, як адзначаюць самі педагогі. Так. Курс падтрымка, курс практыкум працуе нашмат лепш, чым трэнінгаў. Паверце, мы трэнінгаў правялі вельмі шмат. Але звычайна, вот глядзіце, калі вось там, дзе настаўнікі напісана, то ў нас трэнінг спыняецца на двух першых картинках. Спачатку на трэнінгу все такія педагогі нашы захапіліся. Ой, як класна, якая методыка, ой, як это мне падабаецца. Потым прыязджаюць да сябе да хаты. Ой, ладно, я, можа, з панядзелка, з наступнай чвэрці, зараз у мяне шмат працы. І вельмі, мала даходзіць да практыкі, да практычнага выкарыстання тых рэкамендацый. Пры дыстанцыйным курсе практыкуме тэорыі амаль што не даецца. Даецца заданне выканаць штосьці ў класе. Разам з дзецьмі абмеркаваць мэту на мове вучня. Вельмі маленькае заданне, але настаўнік павінен гэта зрабіць і напісаць, як адрэагавалі вучні, што яны прынялі, што не прынялі, як ён справіўся з нейкімі праблемамі, якія ўзніклі. Хтосьці не справіўся, тады яму калегі кажуць: ой, ведаеце, я таксама вот так паспрабаваў, мяне не атрымалася, але я паглядзіце, што зрабіў, яно пайшло. І вось гэта стварае такую супольнасць навучальную сярод настаўнікаў. Яны вось гэтыя 100 чалавек на курсе, яны становяцца такімі сябрамі, і потым яны ўжо як бы маюць зносіны нават і пасля курса прафесійныя, і яны атрымліваюць асалоду за 6 месяцаў з гэтага курса менавіта ад супрацоўніцтва, ад прафесійнай самарэалізацыі. Ну і яшчэ б я тут заўважыла, чаму трэба доўгатэрміновы курс, таму што мы вучым яшчэ нашых дзяцей, ва ўкраіне, можа, у меншай ступені, у нас у большай, якія папсаваныя гэтай савецкай сістэмай. Ім таксама трэба час нашым дзецям, нашым вучням адчуць асалоду ад той адказнасці, ад той свабоды, якую яму дае настаўнік. І гэта прыходзіць не адразу, і гэтыя вучні таксама, можа, там на другім, трэцім модулю ўключаюцца. У нас былі такія выпадкі, што яны напісалі заяву на дырэктару школы, што хочам, каб па гэтай методыцы працавала не толькі наша настаўніца беларускай мовы, а ўсе настаўнікі, калі ласка. Вось ім пачынае гэта падабацца. Таму вось, калі вам будзе цікава, то мы гатовы падзяліцца сваімі напрацоўкамі, матэрыяламі свайго курса. І што яшчэ магу дадаць, што акрамя дыстанцыйнага навучання ёсць сайт актыўная ацэнка ацэнка.бай, і вось матэрыялы дыстанцыйнага навучання, практычныя матэрыялы, яны усе сабраныя, і выдадзена кніга «Актыўная ацэнка ў дзеянні. Вопыт настаўнікаў Беларусі». Гэта вельмі каштоўная кніга, таму што там многа распрацовак, акрамя вось нейкіх невялікай часткі тэарэтычнага матэрыяла, там ёсць многа распрацовак урокаў па розных прадметаў, розных, скажем так, ступеняў навучання, пачатковая школа, і сярэдняя, і старэйшая школа. І, безумоўна, аўтарамі гэтай кнігі з'яўляюцца ўсе настаўнікі, якія паспрабавалі працаваць па гэтаму накірунку. Каля 150 аўтараў мае гэтая кніга. Гэта настаўнікі, якія вучыліся на дыстанцыйных курсах і паралельна ўжывалі гэты метад актыўнай ацэнкі ў сябе, і яны падзяліліся сваімі вельмі практычнымі напрацоўкамі. І мы стараліся, каб гэтая кніга была там, ніякай тэорыі, там нічога не было па-сучаснаму, не так, як нас вучылі раней. Каб гэта узяў, і кожнаму была яна вельмі карысная. Так яно і ёсць, бо нават частка настаўнікаў, якія не трапілі на дыстанцыйны курс, яны вывучаюць гэтую кнігу, яны прыходзяць на тыя самыя семінары, на трэнінгі, на павышэнне кваліфікацыі, якія ўжо цяпер ладзяцца і ў дзяржаўнымі установамі адукацыі. І, безумоўна, конечно, адзначаюць яны, што менавіта дыстанцыйнае навучанне найбольш эфектыўна. І яшчэ хацелася б, калегі, вам сказаць, што калі мы глядзім на гэтыя
элементы, настаўнікам здаецца, што гэта ж мы ўсё ведаем, гэта ж элементарна, это мы выкарыстоўваем. Ну, здавалася, гэта не толькі вашым, это і нашым настаўнікам, пакуль мы не сталі гэта ўжываць на практыцы. Зразумела, што кожны элемент, калі яго ўжываць, ён мае дадатны эфект, як апісваў Хэці. Ён спрыяе паляпшэнню навучання. Но актыўная ацэнка можна назваць, калі яны прымяняюцца ўсе ў сістэме. Толькі тады яна мяняе атмасферу, толькі тады яна мяняе філасофію навучання, толькі тады нашыя і настаўнікі, і дзеці, яны асвойваюць новыя, незвыклыя для нас ролі, якія былі раней у нашай традыцыйным навучанні. Ну, я падтрымліваю Тамару, што можа і вам так падалося, што гэта мы ўсё робім, і ўсё гэта ёсць, і калісьці гэта ўсё было. Насамрэч, асабліва новага мы нічога вам не сказалі, я ўпэўнена. Але трэба паспрабаваць, і паступова, стэп-бай-стэп, што называецца, калі мы будзем працаваць у сістэме, менавіта ў гэтай сістэме, сістэме актыўнай ацэнкі, дзе ёсць і мэты, і на што бузу, і заваротная сувязь у розных яе фарматах, самаацэнка, ўзаемаацэнка і праца з бацькамі ў комплексе, толькі тады мы можам спадзявацца на станоўчыя вынікі. Ну, я думаю, што гэта наша першая сустрэча, але не апошняя. Заклікаю вас далучацца і ўсяго вам добрага. Мы спадзяемся, што для вас гэта было даволі карысна. Усяго найлепшага. Запрашаем у Беларусь. Прыязджайце.